Сёння Савет Гомельскага абласнога аб'яднання прафсаюзаў выбраў новага кіраўніка. Ім стала Алена Клічкоўская. Самую буйную грамадскую арганізацыю рэгіёна ўзначаліла жанчына. Кар'ера ў дзяржслужбе пачалася з Калінкавіцкага райвыканкама, дзе Алена Клічкоўская спачатку працавала начальнікам аддзела адукацыі, а потым намеснікам старшыні. З 2010 па 2013 займала пасаду намесніка старшыні Гомельскага гарвыканкама. З 2013 па 2025 працавала кіраўніком спраў Гомельскага аблвыканкама. Профсоюзы Гомельской области оказали мне очень большую честь, избрав меня своим руководителем. В своей работе я считаю, что самая главная задача профсоюзов – это защита прав трудящихся и создание комфортных условий работы, быта, отдыха. И, конечно, в своей деятельности, используя тот опыт, который есть у наших профсоюзов, мы будем и дальше создавать и улучшать эти условия. Перспектыўнымі задачамі новы кіраўнік абласнога аб'яднання прафсаюзаў назвала актыўную работу з арганізацыямі недзяржаўнага сектара эканомікі, выхаванне моладзі і павелічэнне грамадзянска-патрыятычных акцый. Алену Клічкоўскую павіншавалі старшыня Гомельскага аблвыканкама Іван Крупко, старшыня Гомельскага гарвыканкама Владзімир Прывалаў і старшыня Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі Юрый Сянько.